Белпол зрабіў велізарную працу і яшчэ да падпісання дакументаў паспеў праінфармаваць насельніцтва аб падрыхтоўцы прыступным рэжымам Лукі і Пуціна дарожнай карты, якая пагражае ўсім беларусам стаць яшчэ большымі саўдзельнікамі ваеннай агрэсіі супраць Украіны і быць наўпрост задзейнічанымі ў вайне. Канешне, у якости гарматного мяса. Таким образом, с учетом ведения боевых действий между Россией и Украиной, созданы правовые условия для отправки граждан Беларуси на эту войну. Мацвей Купрэйчык, знаходзячыся ў США, распавёў аб падпісанні гэтых дакументаў. Падкрэсліваю, нелегітымных дакументаў. Ну што я, бацькі? Гатовы пасылаць сваіх дзетак, сваіх нашчадкаў паміраць за путлера і картапляную галаву? Думалі перакімарыць пад кафеёчак ды сігарку на месцах, робячы выгляд, што нічога не здзяйсняецца, да? А тут опа! Заўтра вашы дзеці па загаду Пуціна пайдуць на вайну з Украінай на ноль.